Сёння 40 краін з усяго свету удзельнікі экалагічнай акцыі. Упершыню дзень без аўтамабіля прайшоў у Англіі больш за 20 гадоў назад. Беларусь далучылася да праекта ў 2008 годзе. З таго часу гэты асаблівы дзень рэгулярным стаў бясплатны праезд у грамадскім транспарце ў буйных беларускіх гарадах. Да маладзечны такія плюсы пакуль што не дайшлі, але ёсць надзея на будучыню. Пакуль праграма пабудавана выключна на ініцыятыве жыхароў, якія самі прымаюць рашэнне не садзіцца ў аўто. Дзякуючы такім небыякавым грамадзянам існуе ўпэўненасць, што наш горад чакае пазітыўная перспектыва. Если жители проявят инициативу, то, конечно, существенно уменьшатся и выбросы. Новая техника, так, то есть и раньше там трактора там дымили, то теперь все это соответствует с европейским нормам. Так, очень уже часто появляются на наших дорогах электромобили. Ну, в целом перспектива такая, что выбросы будут сокращаться, особенно от подвижных источников. У беларускай сталіцы на долю аўтатранспарта прыходзіцца каля 87% загразняючых гарадскую атмасферу рэчываў і толькі 13% доля шкодных выкідаў ад прадпрыемстваў. У маладзечнай сітуацыя аналагічная, ад аўтамабіляў шкоды больш, чым ад стацыянарных крыніц. У Беларусі ў цэлым, а таксама ў маладзечынскім раёне існуе тэндэнцыя да павелічэння звароту грамадзян за атрыманнем водительских посведчанняў. У наших граждан возросла потребность в приобретении автомототранспортных средств, независимо от года выпуска, качества и их технического состояния. К примеру, в 2018 году по сравнению с 2017 годом общее количество зарегистрированных транспортных средств возросло на 1200 единиц. На сегодняшний день в МРЭО ГАИ Молодеческого РОД зарегистрировано 65 тысяч единиц автомототранспортных средств. Занадта вялікая колькасць машын – праблема не толькі вялікіх гарадоў. Яна ўжо даўно стала глобальнай. Як яе вырашыць і як зрабіць мінімальнай, у многім залежыць ад кожнага з нас. Некаторыя набываюць электрамабілі, некаторыя аддаюць перавагу велатранспарту. Сёння ровар – папулярны сродак руху, асабліва сярод моладзі. Гэта і здаровы лад жыцця, і эканамічны спосаб перамяшчэння, і клопат аб экалогіі. На велосипеде я езжу уже с 10 лет, почти ежедневно, на учебу, с учебы. И этот вид транспорта самый лучший, как по мне. Очень нравится этот вид транспорта. Удобно, быстро, не стоишь в пробках. Я не знаю, это одни сплошные плюсы. Ці зможа адзін дзень дапамагчы экалогіі цікавіць многіх. Адказ станоўчы на прыкладзе Гомельскай вобласці. Тут штогод прадухіляецца выкід забруджвальных рэчываў у атмасферу рэспублікі ў аб'ёме ад 250 тонн. Аб гэтым сведчаць спецыяльныя замеры паветра. Зразумела, што ў сучасных умовах цалкам адмовіцца ад выкарыстання аўтамабіля немагчыма, але варта памятаць аб праблемах для навакольнага асяроддзя, што стварае машына, і сваёй магчымасці іх паменшыць, ахвяруючы хаця б адным днём. Алеся Ушакова, Александр Євський, МКТБ.